Ну вось, добра. Прывітанне ўсім, прабачце, першая трансляцыя была зроблена выпадкова. Зараз мы гэта паспрабуем паправіць. Так, трэба мне толькі знайсці, выдаліць, але зараз пачнем хуценька, пока паслухайце. Паслухайце песні, якія ідуць мне на фоне. Я тут скончу хуценька. Так, па-першае, тут трэба знайсці сябе. Заўсёды нішто няма, тут добра, ўсё ёсць. Так, трансляцыя пайшла. Зараз мы тут знойдзем все, што мне трэба. А мне трэба, так, знайсці... Так, сюди. Sitting lonely in my room again, acting like I'm innocent. Why do I try? 'Cause now I'm feeling like a Ось fool так, again. сюди. Fool myself by telling me lies. Ой, як же часом гэта бывае цяжка, ведаеце? А, вось, знайшоў. I hang around people I don't need. Ось гэты. If they can be happy, Мы выдаляем, walk with a smile. а пэна застаецца. Добра. Can't I? Усё. І гэта можна зачыніць. Гэта можна зачыніць, гэта астаецца. Всё, так, гэта скручваем. Добра. Нарэшце можам пачынаць нармалёва, так. Ой, прабачце, калі ласачка, за такі доўгі пачатак, але было пара пытанняў, якія трэба было спачатку зрабіць перад пачаткам гэтай трансляцыі. Такім чынам мы будзем што сёння рабіць. У нас ёсць, як вы бачыце зноўку злева зверху, нашы 3 дасягненні, якія засталіся ў межах бягучага DLC, то гэта Скандынавія і Балтыка. У гэтых межах нам толькі засталося 3 дасягнення зрабіць, што яны нам могуць даць. Гэта даволі доўга будзе, калі што. Гэта будзе даволі доўга. О, чакай, што гэта адбываецца зараз на экране? Ай, бляха, халера. Як так? Чакайце. Чамусьці затрымка стаіць. Стаіць затрымка неверагодна доўгая. Хаця я і толькі што змяніў. Ой, што гэта робіцца? Так, сюды ідзем, сюды. Сюды. Так, потым. Зноўку прыйдзецца павясець, прабачце, калі ласка. Я так разумею, я больше нічога зрабіць не магу. На жаль. Ну добра, ну пойдзем уже так, калі што. Пабачце, прыйдзецца чакаць. За што выбачаюся, гэта за тое, што затрымка на стрымы, яна доўгая. Яна доўгая, каля 20 секундаў, можа нават і больш. Вось, і такім чынам гэта не вельмі зручна будзе са мною размаўляць. Тым не менш. Сёння так пагуляем ужо, бо пачалося так нешта, не атрымалася дамовіцца з АБС-кай. У нас 3 дасягнення, яны даступны ў межах DLC, таксама ёсць і дасягненні, якія маюцца ў нас у Steam. Яны агульныя для ўсёй
усёй гульні. Вось, і што гэта дазваляе нам рабіць? Нам трэба будзе, па-першае, купіць ва ўсіх гарадах гаражы. Як бачыце, сёння даволі шмат яшчэ беленькіх. Вось, у Літве ёсць, напрыклад, 2, якія засталіся. Усё гэта будзе па парадку. Так, але яшчэ ёсць Pathfinder, на які я вельмі часта спасылаюся, бо ён патрабуе вельмі шмат часу, каб яго выканаць. То бок на сённяшні дзень у нас некалькі краінаў ўжо зроблена, і я гатовы вам пахваліцца вынікам працы сваёй на выходных па-за межамі стрыма. Гэта некалькі краінаў дадаліся ў нас да былога спісу. Па-першае, у нас дадалося Нарвегія, як бачыце, 100%, а таксама яшчэ і Расія. Нарэшце, у нас больш няма ніякіх задачаў ці дасягненняў звязаных з Расіяй, таму мы там больш не пакажемся. Ні разу. І мяне гэта хвалюе, не хвалюе, прабачце, мяне гэта радуе. Вітаю, Ленары, вітаю, прабач, калі ласка, на стрымы 20-секундная затрымка. Якімсь чынам АБС-ка зноў вярнула яе, і халера, бляха, яна вельмі доўга. Слухай, такое пачуццё нібы нават болей. Вось я зараз гляджу на манітор у сябе на другі. Нібы хвіліна ўжо. Гэта нешта неверагоднае, што дзеецца. Чаму? Адкуль такая затрымка, я не разумею. Так, а што калі трансляцыю запусціць з асноўнага свайго аккаунту? Вось тут знайсці. Гэта мы выключым. Так, сюды хадзім. Так, што мы маем, што мы маем? Трошки нешта змянілася, а ты браў Low Latency? Так, я абіраў і не разумею, што тут адбылося. Ці тут з браузером была праблема? Пачакай. Зараз я вярнуся ў гульню і пагляжу хуткасць рэакцыі. Не, дзякуй Богу. Слухай, гэта праблема была ў браузере. Гэта не з таго аккаунту я зашоў. Усё нормально. Так, карацей, прабач. Все, гэта была праблема з браузером. Зараз я буду пад сваім аккаунтам толькі назіраць за трансляцыяй, каб не было нічога. Карацей, хутенька раскажу тебе, што тут будзе адбывацца. У нас, як бачыш, злева зверху ёсць 3 дасягнення, якія нам даступны ў межах DLC, якое маецца ў мяне. Я ўжо даволі даўно купіў Скандынавію, Балтыку. Вось, і у гэтых межах у мяне яшчэ 3 засталося. Даволі шмат там яшчэ даставак, як бачыш, 12, 15 і 4, то бок гэта на тыдня 2, напрыклад. Гульні па 2 гадзіны ў дзень. Вось, і карацей, што мы будзем рабіць? Дакладна рабіць гэтыя заказы, трындзець па ходу іх выканання. Вось, і ёсць яшчэ ў нас агульныя дасягненні ў гэтай гульні, якія тычацца там эканамічных параметраў, паказчыкаў. Вось, тэрыторыя, якую трэба выведваць. Я ўжо дзяліўся боллю ў першых, напрыклад, сваіх стрымах. Тут бачыць, якая мапа. Ну, DLC, конечно ж, пашырае гэтую мапу, але вось у чым прикол? Прикол у тым, што гэтая гульня... Курва, мяне дасюль гэта трошкі выводзіць сябе. Яна патрабуе, каб атрымаць 100% вось тут, вось у гэтым месцы, яна патрабуе, каб я адкрываў амаль усё. Ну, дакладна ўсё. То бок нельга праехаць проста па дарозе, і каб яна залічылася на 100%. Трэба адкрыць кожную курва дарожку, якая пазначана шэрым. Вось, кожны закуточак, кожная вось гэтая будыніна, нават, бачыш, у дылеры таксама тэрыторыя лічыцца. Таму 100% гэта тупо боль. Тупо боль. Як яе выконваць гэтае дасягненне, я не ведаю. Вось, за ўвесь гэты час, колькі я гуляю ў гэтую гульню, і наўмысна ўжо выконвае гэтае дасягненне, то бок у мяне ўсяго 5 краінаў, якія адкрытыя на 100%. Усё астатняе, да, згодна, гэта не тое, што жэрсць, гэта
Ну, гэта здзек по вялікаму ліку. Это трындзец просто. Добра. Cattle Drive у нас гэта дастаўкі 4 у 4 гарады Скандынавіі. І трэба весці жывую жывёлу у гэты край. Таму, што я прапаную? Я прапаную, па-першае, выспацца. Трэба паехаць выспацца недзе. Зараз мы перамясцімся ў нейкі гараж. Няхай будзе Ганновер. Вось, і там мы паспім. А потым будзем шукаць замову, якую можна будзе даставіць у той ці іншы горад. Хацелася б закрыць спачатку Cattle Drive, там для мяне нечакана было, але знайсці жывую жывёлу, дастаўку жывой жывёлы у нейкае мястэчка даволі цяжка, таму што гульня не дазваляе часам, няма такіх заказаў. Вот, з астатнімі будзе трошкі лепш. І трошкі прасцей, так? Так, першы горад, куды нам трэба будзе даставіць гэтую жывёлу, гэта Эльборг. Эльборг, бярэм сюды, рэцыпіент, так? Так, ёсць у нас Эльборг, ёсць. І шукаем жывую жывёлу. Так, як і ў мінулы раз нічога няма. На жаль. Я трошки не разумею логіку гэтую. На што так ускладняць гэта ўсё штучна? Яшчэ раз, канец спісу. Нічога няма. Добра, давай іншы горад. У нас яшчэ ёсць Эсберг. Так, Эсберг. Таксама. Усё, што загодна, але толькі не жывёлам. Бекон нават ёсць. Курва, да што гэта дзеецца? Няўжо і на гэтым стрымы не атрымаецца нічога знайсці па гэтаму дасягненню? Йонкапін. Так. Тут наадварот з Йонкапінга у Трэлеборг. Ну, калі што, мы вернемся. Life Cattle. Усё ж таки по гэтым Cattle Delivery 2. То есть нам не in, не from, а to надо вести. Тут ніяк из этого не выбраться. Ой-ой-ой, Life Cattle, где ты ёсць? Толькі гэта, у Трэлеборг. А нам трэба наадварот. Чакай, не наадварот. У Трэлеборг нам таксама трэба, добра. Павезлі. Ты на першым стрыме ехаў у Гданьск, калі не памыляюся. Можа быць. Я ўжо не памятаю, бо даволі даўно гэта было. Так, тут шукаем Йонкапінг. Ёсць у мяне гараж у гэтым горадзе. GGHK. Добра, нема, трэба купляць. Індзелін тут Йонкапінг, так. Добра, перемяшчаемся. Слухай, а колькі я ўвогуле ўжо стрымы веду?
Месяц, може До полтори. дела. Нешта я так згубіўся. Skręć w lewo. Калі што, за адзін стрым мы звычайна дзве даставы робім, але Przygotuj się do skrętu w lewo. Ёмкаб Троллейборг. Троллейборг, калі не памыляюся, ён тут обак Ёмкабінга знаходзіцца. Обак дакладна мы зробім за стрым дзве дастаўкі, але якія гэта яшчэ пытанне. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. 29 красавіка. Сёння ўжо якое 10 Na чэрвеня. rondzie zjedź trzecim zjazdem. Полтора месяца. Так уже шмат. Чамусь мне падавалася, што я трохі больш стрымлю па часе. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. А на памяти, калі ласка, пераглядала З'едź першы. вправо. Нават самы першы. Я яшчэ там мікрафона не наладзіў нармалёва. Як увогуле гэта можна глядзець? Хамаваць? Ну, гэта калька проста з гэтага, з польскага, калі не памыляюся. Да, не, пачакай. Хамуюць, гэта ж і ўкраінцы кажуць таксама. Не, яна украінская нават, не толькі польская. Хамульцы, хамаваць я першы раз пачуў нават не на польскай, а на украінскай. Гэта адтуль я браў. Zjedź w prawo. Адзінае, чаму я так узяў гэтае слово, гэта з-за таго, што калі я не памыляюся, то я не памятаю проста, як мае продкі казалі, бо я за ім шмат часу праводзіў у вёсцы. Вось, і, ну, калі што, машыны не было, канешне, ні ў дзеда, ні ў бабы, ні ў якім разе. Машына з'явілася толькі майго бацькі першыню, і гэта быў 89 ці 88 год, я ўжо не памятаю. Вось. І, канешне, яны, колькі бацька кіраваў машынаю, то казалі тармазіць. Вось. Але ніколі гэтага не чуў ад бабулі дзедулі, таму я не памятаю, насамрэч, як будзе правільна. І ўжо ж такі, узяўшы трошкі аналізу, так, і аб'яднаўшы украінскую з польскай, все ж таки вырашыў казаць не тармазіць, а хамаваць. Все ж таки ведаеш, бо я зараз у аўташколу хаджу і хамую. Ты ў Польшчы ходзіш у аўташколу, та Лера тебе бярэ нішто сабе. І быў здзіўлены, што ты ўжо гэта слова пайшоў шукаць і не знайшоў у слоўніках. А, нават у слоўніках гэтага няма. Цікава. Ну, трэба пераглядаць яшчэ. Трэба перабудаваць сабе на тармазіць в такім разе. Типу з расійскай мовы. Узятая калька, а не з польскай ці украінскай. Дарэчы, не важна. Мяне, што вельмі радуе у беларускай мове, гэта тое, што ты можаш спасылацца на суседзяў, калі ты не ведаеш слова нейкае. Ну і амаль што у 100% выпадках ты ўсё ж такі знойдзеш тое слово, якое патрэбна, і яно будзе больш падыходзіць дзеля таго ці іншага. А ты тут пайшоў у аўташколу, таму што менавіта тут з'явіўся час, ці неяк па-іншаму супала? Я ў Беларусі скончыў аўташколу.
Бо зрозумів. Все зрозумів. Бо ти вже амаль скончив там. Не дійшов. Ну, кажуть, тут у Польщі тяжей здавати на правий тяжей. Коли що, я у свій час з першого разу Skręć w lewo. все здав. А тут знайомі моєї жонки, у мене таких знайомих немає, які як опроч тебе зараз. Буду чекати твоїх виників, як у тебе тримається. Але ось у жонки хіба що дві сябровки. Ну так, сябровки менавіта, сябров не було, яке б тут здавали на правы, тільки сябровки. Дик у їх атрымлівалася здати Przygotuj się do skrętu w найменей prawo. то з п'ятого разу на правы. І яны там зноўку з іх слоў, калі яны распавядалі, як у іх все праходзіла з экзаменам гэтым, яны расказвалі сваім мужам, што яны робяць і як робяць, то тыя таксама пацвердзілі, што ў Беларусі значна лягчэй здаваць. Хамаць, лічу, што мова жывая істота, калі пачаць ужываць хамаваць, будзе беларуская знаць. Згодны, цалкам згодны. Вось гэта мне беларуская мова вельмі падабаецца, што цябе насамрэч няма абмежаванняў. Вось ты проста жывеш і размаўляеш. Чакай. Ой, халера, вось ён як стаіць тут. А я ўпэўнены, што слухаю ва ўсялякім разе, калі нават і не трапіла да некага сквалслоўніка гэтае слова, яно ўжывалася, напрыклад, на той жа Гарадзеншчыне, Беласточыне вельмі доўгі час. Не толькі калі там Беласточына, напрыклад, стала часткай Польшчы. А ў сэнсе таго, што заўсёды, вось, напрыклад, не ведаю скуль ты, магчыма, толькі з Менску, мабыць, не ведаеш гарадзенскую гэтую геаграфію. Каля нас у гародні ёсць такое месца, яно называецца Сапацкіно. Wybrano cel podróży. І там людзі, якія жывуць, не гледзячы на тое, што Сапацкіно мне эта школа падабаецца, мне как раз больше здаецца прасцей наконт экзаменаў, не ведаю. Ну, падзелішся, я спадзяюся, падзелішся, як гэта. Ці то сяброўкі маёй жонкі, извиняю, прабачаюся, піздаболкі будуць. Так, яны проста крыварукія і дурнагаловыя. Ці сапраўды тут цяжэй. Skręć w lewo. Вось. Дык пра Сапацкіно. У Сапацкіно людзі жывуць, яны лічуць сябе не беларусамі. Яны называюць сябе палякамі, але размаўляюць на не трасянкі, так, не расійска-беларускім нечым, а больш на польска-беларускім нечым. Вось. І я ўпэўнены, што ў тых мясцінах менавіта хамаваць і кажуць. А гэта даволі вялікі абшар пад польскай межою. Przygotuj się do skrętu w Зноў prawo. жа, калі прахамаваць казаць, палезьце ўсё. Вот возьми пад увагу сабе так, што там вельмі моцны ўплыў украінскай мовы. І там таксама павінны былі казаць не тармазіць, а хамаваць. А тое, што не трапіла ў слоўнік, ну, залежыць хіба што ад таго, хто складаў гэты слоўнік. Так, наш першы заказ ёсць, паехалі, трэба будзе толькі зупыніцца, заправіцца недзе па дарозе, а нам ехаць 370 кіламетраў. Это 5 гадзінаў гульнявога часу, а значыцца рэальнага каля 35 хвілінаў будзе. Добра, гэта азначае, што ўсё ж такі другі заказ мы за сёння яшчэ адвязем.
А я так гляжу по тым, што ты пішаш звычайна, і разумею, што ты там сабе засумаваць не даеш. Ты умоўны клуб ходзіш, калі не памыляюся, ты ў мінулы раз сказаў, што нават да рэлізу Насты Карнацкай заходзіў, каб артограф узяць у ёй. Она перайшоў на беларускую мову, таму я абдымку са слоўніка. А і нармалёва. Я казала, моя мамуля, матуля, то можна под эту, под подушку покласти, как больше запоминать. Ритуал таки был. Что, коли что перед экзаменом не выучил, то поклади подручник под подушку, и на утро нечто откладется больше, чем было у вечера. Przygotuj się do skrętu w lewo. До речі, ти казав, Skręć w lewo. что у тебя собака есть, а ці великая. Бо я за ўсё жыццё сваё хацеў, каб у мяне было... Калі што, у дзяцінстве у мяне было даволі шмат сабакаў. Ну, я не беру пад увагу тых, якія былі у бабулі з дзядулі, так, на вёсцы. Вось, але ў маёй хаце, напрыклад, было з кім гуляць і у настолкі на беларускай мове. Халера! Зноўку я тебе зайздрошчу трошкі. Тут няма з кім пагуляць у настолкі. Нават у межах аскі... О, вось менавіта той, так бы мовіць, памер сабакі, які я б хацеў табе мець, бо я зараз... Trzymaj się prawej strony. Калі мару пра сабаку, так, я ўжо казаў, што б калі не малы мой, бо ўжо б завёў бы сабе. А так прыйдзецца чакаць вынікаў з працы замых і так далей. Карацей, вось менавіта аўчарку нямецкую хацеў, ці ў мяне ў дзяцінстве была коллі. Гэта той памер Zjedź w prawo. папраўнай сабакі, на мой погляд. Не дай бог гэтых той тэр'ераў да іншых маленькіх псоў, якіх мы з жонкай часта называем катапёс. А правда, што хаскі яны такія трошкі, ну так бы мовіць, не занадта разумныя? Як ты ацэньваеш IQ свайго пса? Бордер колі. Не бордер колі, не, звычайная колі. У меня была звычайная, вельмі такі, ведаеш, даволі прыгожы. Яго нават была радаслоўная, калі я памятаю добра. Вось там дакументы былі ў яго. Калі не памыляюся, нават бацька яго вазіў на гэтыя выставы сабачыя, дзе ён там заняў другое месца, што ли, а іншы раз ён нават взяў там гран-пры нейкі. Было такое, карацей кажучы. Але, на жаль, вось што-што, але Коллі быў нейкі дзіўны, ён ад нас збегаў вельмі часта. Jedź prosto. Ну, мы яго калі вадзілі на вуліцу, то вельмі часта спускалі з павадка, і гэтая паскуда бачком, потым куды-небудзь шмых за кут. І скрыўся за гэтым рогам, больш не знаходзілі. І вось я трачваў вельмі шмат часу, каб яго знайсці, хадзіў, гукаў. Вось, але я найчасцей ён сам вяртаўся. Вось, самае доўгае было гэта 2 дні, то бок тыпу згубіўся сёння і паслязаўтра ён з'явіўся ў хаце. Ну, у двор прыходзіў. Да нас. А аднойчы не вярнуўся, хіба што яго хтосьці адабраў сабе. Будзем спадзявацца на гэта. Гэта было вельмі даўно. Можа, гадоў 30 таму. Але сабака быў добры. Мы аднойчы Колі, ты ж ведаеш, што яна пастуховая парода, так? І аднойчы мы заехалі з гэтай сабакай да дзеда.
А тады яшчэ на вёсцы было даволі шмат кароў. Ну, калі не памыляюся, каля сотні ці 150. Вось. І, ну і дзед пайшоў пасвіць гэтых кароў і ўзяў, проста з сабой узяў нашу сабаку. Вось мы прыехалі туды на выходныя. Вось ён узяў. І слухай, ён так прасіў бацьку заставіць яго, гэтую сабаку, у сябе, таму што коли на інстынктах ён тупо збіраў стада ось у адным месцы. І ніякіх камандаў дзед не ведаў, канешне, как кіраваць пастуховай сабакай. Але я ось на інстынктах, коли кіраваў гэтым стадам, як яму хацелася, і дзед быў такі задаволены. Амаль што ну, казаў, што гэта было настолькі проста з ім рабіць гэтую працу, нібыта ён быў на кані. Так, я бы сказаў, што яму падабаецца на людзях. Чакай, я яшчэ і за дарогай тут сачу. На людзях наводзіць, паводзіць. Ён тупа забаўляецца. Але дома ён спакойны. Я нават навучыў яго збіраць свае гульні у кошак. Маеш на ўвазе цацкі ў кошак. Нішто сабе. Халера. Дзіўна. Ну, як я бачу гэтую сітуацыю, гэта, мабыць, все ж таки залежыць ад таго, ці меў справу чалавек менавіта з сабакам. Ну, то бок, калі кажуць, што хаскі больш дурны за іншых парод, гэта проста з-за таго, што ў яго няма гэтай хаскі. Вот і ўсё. Ён з ім ніколі не гуляў, не вучыў яго нічаму і гэтак далей. Так, бляха, я затрандзеўся зноўку і забыўся на запаліўную станцыю. Трэба знайсці паліўную станцыю зараз нейкую. На нашым шляху. І дзе ж яна тут будзе? Ай-яй-яй-яй, ты паглядзі на гэта. Як далёка. Працей трэба будзе ехаць зараз па правілах. Па правілах, каб паліва... Расход паліва быў нармалёвы. Крацей кажучы, інакш мы не даедзем датуль. Бо на чырвоных гэта каля 200 кіламетраў, мабыць, 100 кіламетраў. Ну, побачым. Вось, а яшчэ я памятаю, у мяне была такса. Вельмі прыкалдэсная сабака. Вельмі разумная была, вось гэта я памятаю, я быў зусім малым дзіцём. А з хаскі трэба проста быць упартым. Кожная сабака патрабуе часу і пэўную працу. Ай-яй. Байк-джорнінг, это, я так разумею, ты на ровары ездзіш, а побач з табою сабака бегае, так? То бок нейкія такія фізічныя нагрузкі. Калі ты на ровары, а ён цягне. Сабачае таксі. Нармалёва ты уладкаваўся з ім. Я памятаю, у меня была такса. Ось. Дык адзінае, што... Ну, вельмі разумная сабака. Вельмі разумная сабака, такая паслухмяная, як ты кажаш, пра хаскі свайго. Вось. Усё рабіла, абсалютна ўсё. Толькі ежу не гатавала. А так была вельмі добрая. Адзінае, што зрабіла шкоду, памятаю, маці. Яна дабралася да шафы з новым абуткам. Не новым, проста абуткам. Жаночым абуткам. У нас была такая маленькая асобная шафка для гэтага. І сабака туды дапёрлася. Ну, ты ведаеш, такса ў яе пыса кароткая, не кароткая, длинная і вузенькая. Яна неяк там адкрыла і адчыніла і дастала ўсё. Ну і, канешне, пазбавіла усіх лішкаў, якія былі на гэтым абутку, менавіта як гэты каблук. Абцасаў, вось.
Карацей, пообгрызала ўсе абцасы. Памятаю, мама ажно плакала, калі... Не, зараз гэта смешна, тады было не да смеху, бо не памыляюся, 5 параў абутку. Прыйшлося выкідваць. Але ўжо тады яна атрымала, маці дала ёй пасрацца. Гэта таксі. Была дзеўчынка. Такса была дзеўчынка. Jedź prosto. Я неяк зразумеў, што ёсць ягоныя цацкі, ёсць рэчы. На 10 гадзін нічога не спсаваў. Права. У інтэрнэце ходзяць легенды нават пра хаскі, якія разварушваюць ватную гэты канапы, просто перагарошваюць давер угору нагамі усю кватэру, калі гаспадар ягоны знікае на некалькі мінут, хвілінаў. Карацей, я так разумею, з-за таго, што ён у цябе адзіны, так? У цябе ж ты не казаў, што не памятаю пра нейкую сям'ю і так далей, то бок уся ўвага яму дастаецца. Але перад тым, як завесці сабаку, чытаў кнігу, рыхтавалася, так, толькі я і ён. Ну так, ён па сутнасці усю ўвагу мае твою. Менавіта з гэтай нагоды я пакуль не разабраліся з гэтымі праблемамі сваімі і дзецьмі, якіх даволі шмат у хаце, то менавіта з гэтай нагоды я і не заводжу сабе зараз сабаку, бо вымагае высілку. Я памятаю, дакладна памятаю, што сабака гэта хутчэй як дзіцё, якое у цябе з'яўляецца яшчэ адно. Яно вельмі многа дае, але і патрабуе таксама немала. Trzymaj się prawej Штосьці strony. мне не падабаецца гэтыя міргалкі ўперадзе. Спадзяюся, там не перакрыты праезд. А менавіта гэта і падаецца і ёсць, што перакрыты праезд. Zjedź w prawo. Ой. Так. Не тут, не тут. Значыцца, сюды мы едзем спакойна. Ага. Skręć w lewo. Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life like kryptonite. And if you keep me close, every minute Дякуй Богу. Тут толькі пажар быў, можна праехаць спакойна. Мы ўжо амаль што прыехалі. Jedź prosto. Параўнанне з дзіцём добрае, і я бо маю адказнасць. Ну так. Абсалютна згодны. У мяне ўвогуле, слухай, ёсць знаёмыя, так, вельмі добрая з дзяцінства сям'я. Конечно, ўжо даволі дарослая зараз. Уже даўно на пенсіі і так далей, яны ў Беларусі засталіся, і вось калі ў іх дзеці павыязджалі, так, папаступалі і так далей, вось, пакінулі, так бы мовіць, роднае гнездо, то яны сталі сабе пастаянна заводзіць сабаку, таму што, ну, у хаце рэальна стала пуста. Zjedź z У іх ronda. было двое дзяцей. Вось, яны паехалі там па розных гарадах. Вось, але ім вельмі карцела, каб нехта быў у хаце, вось, ім можна апекавацца і карыстаць тое, што дае вось гэтая
як бы гэта неналежнасць. Ну, карацей, што дае гэтыя стасункі з дзіцём, можа быць так. За вось гэтыя асалоды. Все ж таки, як-ніяк, гэта нейкая і размова, і падтрымка, і ўсё так, і гэтак далей. Я памятаю па сваіх сабаках, што вельмі моцна яны падтрымліваюць чалавека ў плане эмоцыяў. Усё адчуваюць, усё разумеюць. Зразумела, што нічога не кажуць, але прахаскі, калі можа гэта і не тычыцца, гэтыя можа і размаўляюць. Вось, на сваім, на сабачым, але ўсё ж такі эмацыйную падтрымку аказваюць вельмі моцна. Так, 23 километра засталось. Нам треба... Тут что у нас? Кольцо? Так, кольцо. Можно не Na перебудовывать, rondzie перекидываться zjedź налево. drugim zjazdem. Можно тут просто ехать. Zjedź z ronda. Color running through your veins, and I can't breathe, and everything you do is bad. Love me. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Oh, I can't see. Zjedź z ronda. Color running through your veins, Так, Едь разумею, просто. все падтрымлівае. can't breathe. Я калісьці зламаў спіну. Я ходив, калі ён мяне ўбачыў у такім стане. Наступным днем. Color running through your veins, Так. Гэта праўда. Няхай абасрэцца, не ведаю, як яшчэ казаць. Той, хто кажа, што каты адчуваюць увесь боль і так далее. Не, неправда. У мяне, калі што, жонка кашатніца, і у мяне зараз 2 ката ёсць. Але ні ў якае параўнанне з сабакам не ідзе. Гэтыя пачвары, яны нічога не разумеюць. Нягледзячы на тое, што яны маюць 4 лапы і хвост, як і сабака, не, гэта зусім розныя рэчы. Ні ў якае параўнанне з сабакам не ідуць. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. А зламаў спіну ты у сэнсе зарваў, так? Ты радикуліта нешта было? Zjedź z ronda. Nie? Przygotuj się do skrętu w prawo. У сэнсе сапраўды зламаў? Skręć w prawo. Літаральна ў 2 месцах на сноуборд. Халера тебе беру, ніхера себе. Я, калі што, на сноубордзе не катаюся, я на лыжах у асноўным. Мне неяк сноуборд прыгожа, але не было з кім. To У była miła дзяцінстве ў przejażdżka. 90 сноуборда ўвогуле не было. Спадзяюся, разумееш. Вось, але ўжо калі... Cattle Drive. Што? Мне трэба было толькі 1 раз адвесці жывую жывёлу, і каб атрымаць гэтае дасягненне?
Халер тебе бери. Мінус одно досягнення. Адразу. Я лічыў, што трэба будзе ў 4 гарады 200. Оказывается, гэта адзін з 4 гарадоў. Так, зараз мы гэта адзначым адразу. Так. Дзе ж ты, Petal Drive? Ось ён тым. Кап тебе, все так просто оказалось. Ну что, у такім разе у нас засталося толькі 2 дасягнення, якія ў працэсе. Аперацыю рабілі, тытан цяпер счапляе 4 пазванкі, але год уже прыйшоў, зараз амаль. Бля, ты мяне пужаеш. Ты Капец. Капец. Человек. Ну ты даешь. Я б на сноуборд пасля гэтага не стаў бы ні разу. Отвечаю. Але разум. Я б ніколі не сеў бы на яго. Дакладней казаць не сеў, а стаў бы на яго. Жесть. Жесть. У маім жыцці быў толькі адзін раз выпадак, калі я мог пацярпець вось так вось. Ну, прыблізна. Мы палезлі, яшчэ хлопцамі былі, слухай, можа гадоў 12 было, мы жылі на Фолішу ў той час. Фоліш гэта такі ваенізаваны гарадок каля часці ваеннай. А мы пашлі на Ласасянку проста пагуляць з пацанамі. Вось. Ну і знайшлі дрэва, на якім былі гэтыя вавёркі. Бачылі, што там дупло ёсць, гнездо, вавёрка туды забегла. Вельмі захацелася, закрацела, каб паглядзець на гэта. Я палез, карацей кажучы, там было на метраў 10 ад зямлі. Вось, то бок гэта 3-й паверх быў прыблізна. Але атрымалася так, што веткі былі вельмі сухія. Я, карацей, сарваўся і паляцеў уніз. І атрымалася, што я зачапіўся адной рукой за гэтае галлё і ляцеў, ламаючы гэтай рукой усё галлё да самага нізу. Апошняя ветка, як ты разумееш, яна была даволі тоўстая, я зачапіўся і павіс на ёй, то бок я не ўпаў на камяні, якія былі пад гэтым дрэвам на беразе гэтай Ласасянкі. Вось гэта хіба што адзіны выпадак, калі я зразумеў, што халера, блядь, Макс, табе трэба нешта рабіць са сваім жыццём, каб больш такога не было. Я ж зламаў і на кайтсерфе пачаў катацца, і баскетбол гуляў, і 200 кіламетраў на ровері ездзіў, тренаваў сабакаў. Таму ўсё магчымае на сноуборд зноўку стаць. Не, гэта добра. Ты маладзец, канешне. Вялікі малайчына ў гэтым сэнсе. Актыўнае фізічнае жыццё гэта вельмі добра. Гэта круто. Вельмі спадзяюся, што ніякіх наступстваў сапраўды не стане пасля такой траўмы. Што ўсё абыдзецца і ты не толькі за кошт свайго гэтага маладога жыцця будзеш жыць поўніцай, але і проста, што дактары зрабілі сваю справу вельмі якасна і ўсё будзе добра. Бо калі што, у мяне быў ровер спартыўны, я на ім у горадні ездзіў вельмі шмат. І мяне збіла машына аднойчы. Вось, там не было нічога такого крымінальнага ці нешта. Ну, праляцеў над капотам у яго і прызямліўся на ногі, не на ногі, на пуза, крацей. То бок небяспечна нічога не было, але сінякоў было шмат. Але пакуль магу рухацца, трэба рухацца. Згодны, трэба рухацца. Гэта факт. Вось. І адзінае, што было так, сінякі, калені паапухалі, ногі там перасоўваўся як робот нейкі там некалькі дзён дакладна. Але
А, у Францыю? Ну, зразумеў, ну вельмі спадзяюся, што ўсё будзе добра. Гэта ж не нашы ўсё ж такі касталомы. Ну так, там ўсё ж такі горы ёсць там. Дасведчаныя ў гэтых сферах людзі. Вось, і каб скончыць гэтае апавяданне, пасля таго, як сышлі ўсе сінякі і гэтак далей, увогуле нічога не было, але ў той час я працаваў гандляром. Я ездзіў па Беларусі, гандляваў там усялякімі рэчамі, оптам. Вось, і такім чынам заўважыў, што на 4-й год працы стала балець калена. Просто ось ехаў і стала балець калена, таму што ў адным гэтым палажэнні знаходзілася нейкі час, там, напрыклад, гадзінкі дзве. І ўсё. І стае пары, вось, не дай бажа мне недзе ехаць гадзіну, хаця б. Усё нармальна, у выгоднай пазіцыі і гэтак далей, але вось калі калена согнутае, тупат пачынае балець. І ўсё на гэтым. Падалося б, нічога страшнага не адбылося, толькі паапухалі калені ў той час, але вось такія наступствы. Колькі прайшло з моманту аварыі? Бляха, не памятаю дакладна, ну каля 7 гадоў прыйшло вось з моманту выпадку і да моманту першай праявы вось такой болю. Але як ёсць. Я ў сабе ў галаве малюю той сітуацыю, гэта тыпу, ведаеш, гэта лёс так вызначае, каб ты купляў сабе дарагую машыну, каб ты не карыстаўся усялякім гаўном, і яна была выгодная, і твае калені не цярпелі ад таго, што ты ездзіш, не дай бажа, на як бы гэта, на расійскім аўтапроме, нават не на Рено, а на чым-небудзь больш такім спрыяльным для азарту і для свайго поспеху. Каб калені не балелі. Так, зноўку, трэба будзе like a farmer, так? Зараз чакай, трэба паглядзець, у які горад можна везці нам груз. Эстонія, Пярну і Тарту. Пярну і Тарту нешта адвезці на ферму. Добра. Пярну і Тарту нешта адвезці на ферму. Трэба знайсці заказ. Так, сюды. Гэта Пярну. І мне трэба гэта, каб было дастаўка у Пярну, а не куды-небудзь. Это Марына, а мне трэба вось сюды. Во, вось гэта дастаўка, не, гэта занадта. Кальмара. А вось кальмара пойдзе. А з кальмара няхай будзе. З машинамі не пужае. А чи в сенсі пужае, чаму? Там же нічого такого. Ну, спину зламати там тяжей. Мне подається. Так, чекай, ми шукаємо кальмар. Ми шукаємо кальмар. Кальмар, где ты есть? Ковбала, беда. Нема, добре. В таким разе мы купим. Осло 370, а кальмарде 8. Ну, спину зламаю я и повинен у гэтым я отказывать на меня за машину. Я не отказываю. Ну, с большего так.
Jedź bezpiecznie. Каб трапіць у ДТЗ нейкае, конечно, не толькі ад цябе ўсё залежыць. Ты можаш усё ацэньваць правільна і рабіць усё правільна, а ДТЗ ўсё роўна адбудзецца. У гэтым выпадку ты, канешне, правы на 100%. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. А дарэчы, калі размаўляць і неяк там меркаваць аб гэтых машынах, даволі дзіўная трансфармацыя ў маім жыцці адбылася наконт гэтых машынаў. Гэта тое, што хочацца, каб быў адны яшчэ і выказаўся так, каб быць адным дурнем. Які псуе Przygotuj яго. się do skrętu w lewo. Кацей. Развеселіў ты гэтай фразай мяне. Skręć w lewo. Гэтак можна казаць аб усіх сваіх дзеяннях, якія ты не рабіў. Усё, што ты не робіш, усё гэта псуе твоё жыццё. Хоць як-небудзь. Крацей. Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia Раней, następnym калі бы razem. мовы і не было ў мяне правоў, то я вельмі любіў, і мне падавалася, што было б круто ездзіць хутка і гэтак далей. Ну і такім чынам там марыў аб нечых там, напрыклад, аб байках літровых, канешне ж, як найменей літр, каб быў, а то і літр 200, бо інакш не байк. Вось, ці быстрая машына. А калі ўжо з'явілася свая машына першая, я на ёй пачаў трохі так ганяць, то спадабалася гэта рабіць у горадзе. А вось калі выехаў на трасу і разагнаўся больш за 160, калі што, мой рэкорд быў 184. На той момант яшчэ не існавала трасы М6, як такой, як сёння, дзе можна разагнацца до 300 километров плюс. На той момент 180 было даволі дастаткова. І слухай, важнае адкрыццё ў маім жыцці не тое, што табе падабаецца і падаецца, што табе будзе падабацца, калі ты будзеш гэта рабіць, аб чым ты мараш, яно здзяйсняецца насамрэч. Вось гэта быў такі, ведаеш, насамрэч даволі пераломны момант, што калі ты... Ай-яй-яй. Добра, праехаў, не зачапіўся. Пераломны момант, што вось ты аб чымсьці мараш, даходзіш да гэтага і атрымоўваеш нейкі вынік. І не заўсёды гэты вынік абавязаны цябе парадаваць. Skręć w lewo. Вось. І я вось гэтую думку я сустрэў у фільме. Ён такі падаваўся вельмі просты, але класна зроблены. Гэта гісторыя Уолтера Міці. Я упэўнена, што ты гэты фільм глядзеў. Вось там гэты самы вынік, гэтая самая думка, яна так разгорнута падана. Przygotuj Бо się мне do заўсёды skrętu тая w мета, prawo. куды ты намагаешся, ці усе высілкі свае скіроўваеш, і яна заўсёды прыводзіць да табе да гэтага чаканага, марнага выніку, да якога ты шоў. Przygotuj się do skrętu Так адбылося w ў lewo. меня з машынамі. Так. А дакладна з хуткасцю на Skręć дарогах. w lewo. Мне падавалася, гэта будзе весялейшым.
А вось з іншага боку, я вось ўсё дзяцінства на лыжах катаўся, як я ўжо казаў, так? І лічыў, што якая розніца, ці ты па лесе недзе там скачаш на гэтых лыжах, вось, ці ты па склонах гор на гэтых лыжах жа з'язджаеш. Але пакуль не спрабаваў, то не зразумеў, які гэта кайф. Усё ж такі тое, што было ў дзяцінстве паміж дрэваў і хмызоў, вось, яно ні ў якае параўнанне не ідзе з тым, калі ты едзеш з гары з нармалёвай хуткасцю такой. У тваім выпадку з бяспечнай хуткасцю, гэта вельмі важна. Вось, кантралюючы такой трасай, ну, як яшчэ сказаць, трасай, калі ты кантралюеш умовы, вось, і можаш бяспечна рабіць манёвры. Я кайфануў, калі вось ездзіў у гарах, на лыжах, гэта было вельмі добра. Я б гэта рабіў штогод. Але, на жаль, для мяне моя сям'я не падтрымлівае, бо яны любяць цяпло, яны не любяць снег. І для іх гэта, ну, трошкі катаванне, калі яны апыняюцца ў такіх умовах, дзе можна ўжываць лыжы. Ім хочацца ўсё ж такі на мора, на пясок, нешта гарачае. Таму ў гарах я набываю вельмі рэдка. Колькі разоў ездзіў на лыжах? Хіба што 2-3? 2, хутчэй за ўсё. Штосьці ён едзе надта медленно. Ну, 50 тут. Так, 800 кілометраў, але там паром будзе. Гэта будзе даволі хутка. Таму, ну, добра, слухай, складваецца вельмі добра. Мы зараз адвозім гэты заказ, і можна будзе скончваць на сённяшні дзень стрэміць, бо ўсё ж такі ў планах яшчэ запісаць Ghost of Tsushima. Палятаць на самалётах, паспрабаваць таксама гэта запісаць, бо ніколі ў сваім жыцці гэтага яшчэ не рабіў. Але вельмі хочацца з нябёсаў паглядзець на тыя самыя Эйфелеву башню, знайсці дом у горадні свой, а як жа ж без яго? Бо калі ты не ведаў, Flight Simulator, ён гэтыя выкарыстоўвае мапы віртуальныя зямлі. І там, канешне ж, усе гэтыя дастапрымячальнасці, ці як іх назваць на беларускай не ведаю, яны маюцца, гэтыя знакавыя месцы. За гэта можна назіраць з высоты палёту самалёта. Той жа Матернхорн, Везувій і гэтак далей. Ну і, канешне, па ўсяму свету палятаць. Але найперш за ўсё, я, калі палячу, то я палячу ў горадню. Бо ўжо засумаваў я. Уже апошнія, сколько позже? 2,5 гады, як найменей прайшло з апошняга майго візіту у Беларусь. А можа і болей, хто яго ведае. Трэба спрабаваць, я прыхільнік думкі, што трэба як мага больш спрабаваць. І па мажлівасці застацца жывым. Па мажлівасці.
По можливості, ну да. Добре такий додаток по можливості. І коли був малий, хотів льотчиком громадянської авіації бути. Было такое новое задание, нечто себе. Мне не было, коли что. Я покуль не проглядел там стримов 10 про Flight Simulator гэта, я нават не думал про Przygotuj się do гэта. skrętu w lewo. І, на жаль, у Беларусі не вучаць. Так, не вучаць. І тут ты трапіў у десятку у мяне, таму што я, калі ў мяне з'явіцца час, я б хацеў атрымаць менавіта гэтыя правы тут у Польшы. У Беластоку ёсць школа, у Беластоку ёсць. Таму ездзіў у Ульяновск. Przygotuj się do skrętu w prawo. Ты навучаўся ў лётнай школе? Skręć w prawo. Ты просто ездзіў тыпу на экскурсію? Катя, я не дорасказаў. Я хацеў бы атрымаць правы на малую авіацыю вось тут мясцовую. Ну, типу там Цесны і так далей, каб можна было палятаць па Еўропе. Галоўнае, каб быў час усе атрымаць гэта ўсё, і потым ужо можна будзе карыстацца. Таму што тут можна здымаць самалёты даволі танна, там, напрыклад, за 1000 еўра аблятаць усю Еўропу, амаль што. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Поступать. Я по стану здоровья не пришел. Ну да, там же пребывание як для космонавтов. Это все наступство советской влады еще. Мне тогда было 16 и был шанец. Але это же точно. Конечно, так само. Ну, так усе шансы, калі не памыляюся, у Гданьску таксама ёсць школа. Таксама ёсць авіяцыйная школа, якая трэнуе, якая вучыць. І яна там, ну, не Na такая, што rondzie космос. zjedź pierwszym zjazdem. Даволі даступная. Вось я з гэтай нагоды так... Zjedź У мяне w гэтая lewo. нагода атрымалася, слухай, па-першае, я паглядзеў стрымы па Flight Simulator, захапіўся гэтым, так? Але там чувак, зноў паўтаруся, гэта зэкі. Вось, ён там лятаў толькі па расе, але ўсё роўна было прикольна. А потым з'явілася відэа Птушкіна. Спадзяюся, ведаеш гэтага блогера, ён трэвел-блогер. Вось, і здымаў відэа пра то, як ён з нейкім знаёмым ляцеў з Швейцарыі у Ніццу. Куды ён там ляцеў, уже не памятаю. Такое гадзіннае відэа. Вось, і я такі, блядь, а што я сяжу? Валера мяне бярэ, ну, чаго сядзець? Ну, ёсць правы, так, на машыну. Вось, калі ёсць вольны час, типу, уперад, усё, як кажуць, у твоих руках. Zjedź z ronda. Каб тупо скочыць, знаеш, так сядзіш сабе на выходных. Чаму не? Ёсць гэтыя там 500 еўра. Скокнуў да аэрадрому, узяў гэты малы самалёт, не ведаю там які. Вось. Птушкін шмат чаго глядзеў. Ну, у яго ёсць там гэтае відэа. Яны на такім чырвоным двухмесным ляталі. В самалёце з гэтым сябрам.
Вось, і ўсё, скок на гэты самалёт паляцеў. You can fly, but you'll never get closer to the sun. You may rise at the price of everyone else falling down, but I'm not going down with you. Адзінае толькі мяне расчароўвае на зараз гэта тое, што мой доход не дазваляе, каб штогод гэтую ліцэнзію ці то аднаўляць, і што там яна патрабуе каля 600 евро на год. Ну, дадаць да гэтага кошты вынаймування самалётаў, ну, хаця кажа, што ўся моя скарбонка пойдзе толькі на гэта. Жонка мяне не зразумее. Won't let you fire me, won't let you drag me down. I won't even let the power that you want burn down the city, let it into the storm. Jedź prosto. Ну, я гэтым пытаннем яшчэ не займаўся, але на будучыню такі план ёсць. Эх. Калі б я быў у твоих умовах, я б нават не сумняваўся, я б ужо там быў. Я б не сядзеў тут на стрымы. Сёдерталія. Сёдерталія. Мы ўжо блізка да порту, калі не памыляюся. I just need to know what's on your mind. You can put my name on the Глядзіш, так з табой растрындзішся, калі ў выніку удваіх пойдзем. Ты ў Гданьску, я тут у Беластоку буду праходзіць навучанне. Потым дзе-небудзь на нейтральнай тэрыторыі перасечэмся. Спадзяюся, не ў паветры, але так, на зямлі. Jedź prosto. Так, па правым баку Стокгольм. Гэта значыцца, мы яшчэ даволі далёка ад мора. Але і стаміны ў нас хапае, палова ёсць. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Вось ты мне зараз сказаў, пагляжу. Пачатку, канешне, аўташкола. Потым трэба будзе думаць.
Ну, аўташколу ў усялякім выпадку ты хутка ж скончыш, колькі яна тут паўгады максімум, правільна? Я ўсё ж такі не ўпэўнены, давай так, я ўсё ж такі спадзяюся, што гэтыя сяброўкі маёй жонкі, яны па большай часткай піздаболкі. Trzymaj się prawej Яны так strony. проста прыхоўваюць свае здольнасці. Таму здесь не будзе, у Польшы маю на увазе, тут не будзе так занадта ўжо цяжэй, чым у Беларусі здаваць. У цябе хутка атрымаецца, таму да гэтага пытання ты прыйдзеш трошкі бліжэй, ніж я. А ў мяне галоўнае гэта грошкі сабраць. Зараз вось старэйшыя папаступаюць, пайдуць навучацца трошкі аблегчыць маё жыццё в фінансавым сэнсе. Чакай, там нехта быў, так. То бок будзе заставацца трошкі больш, ды ў гэтым выпадку можна адразу ісці. Калі яны ўжо будуць сабою самі займацца, не трэба будзе іх трымаць на сваім карку, ды цягнуць за сабою. «17 гадзін ездзіў і 13 засталося практыкі». Ага. То бок усяго 30 гадзін, а тут так мераецца, так? Ага. А як увогуле ты ж таксама ў Беларусі навучаўся, ці быў у цябе доступ да нейкай машыны, каб ты ездзіў там па-за межамі гораду ці-небудзь, дзе-небудзь яшчэ? То бок практыкі у цябе насамрэч за стырном колькі? Школа ў Беларусі плюс 17 гадзін. Крацей не было ў машыны, так, у цябе пад бокам, каб ты мог сам навучацца. Есть так само бацькоў. Ясна. Ну, я б табе ўсё ж такі параіў бы насамрэч, вось ты калі нават стасункі нейкія маеш там спольнасці нашых беларусаў у Гданьску, Na rondzie kap- zjedź pierwszym zjazdem. з кімсьці паездзіць усё ж такі. Гэта было б больш такого упэўненасці, бо я так рабіў. Бо я браў у цесце машыну, каб паездзіць па-за межамі гораду. Вось, а потым ужо шоў здаваць экзамен. Бо я не памятаю, там зусім ніякай практыкі не было ў беларускай аўтошколе. Вось, і ўсё роўна ў мяне упэўненасці не было, калі я здаваў экзамен, але ўсё ж такі здаў. Гэта мае асаблівасці, я ўсё жыццё так праскокваў, калі так можна казаць. То бок вочы баяцца, а рукі самі робяць усю справу. Так было заўсёды. Вось, і на ўсіх экзаменах, калі я здаваў што-небудзь, то бок страху было страшна. Часам быў не гатовы, але ўсё ж такі ішоў, парта. Ну і калі нават даставаў не той білет, які я не ведаў, то Skręć w lewo. ўсё роўна oraz знаходзіў jedź магчымасць, каб dalej даказаць prosto. гэтаму экзаменатару, што ён Едь павінен prosto. табе паставіць тую адзнаку, якую ты заслугоўваеш, а не тое, што ты білет гэты дакладна не ведаеш. Вось. А калі сам здаваў на правы, то так, я браў у цесце машыну. Я яшчэ на лапу даў трошкі. На лапу даў гэтаму. Я не ведаю, як зараз там прымаюць экзамен, але каб быць больш упэўненым, я папрасіў свайго гэтага інструктара, ён сядзеў збоку ад мяне справа.
І мы здавалі на вучэбным гэтым аўтамабілі. У яго быў свой камплект педалей. І дзякую, яму не спатрэбілася... Чакай, куды мы едзем? Гэта Фінляндыя, а гэта... Палдыскі, Эстонія. У Пярну, мы едзем у Пярну, а Пярна гэта Фінляндыя, так? Ці не, гэта Эстонія. Чакай. Сюды. Пярну гэта Эстонія. Пярну гэта Эстонія. Нам трэба ў Эстонію. У Палдыскі. Ale tam mieliśmy... Вось, і крацей, znajdę nową trasę. насамрэч, ён мне не моцна дапамагаў. Ён толькі на апошнім хамаванні, калі там уже запыняліся, і мент, які сядзеў ззаду, ён уже казаў, типу, ну ўсё добра, типу, паркуйся тут, вось, і давай па чарзе наступны уже будзе садіцца за стырно. Вось, і вось толькі там ён там трошачкі дапамог з хамаваннем, каб яно было больш не плаўным, але дакладным. Так будем мовіць. Але ўсё ж таки вось тое, што я купляў дадатковую увагу, мне было трошки... Ой, ёптую. Гэтая маланка трошки спужала. Мне было больш упэўненасці ў тым, што я здам, то бок нейкая падтрымка будзе і так далей. Дзякую Богу, што не спатрэбілася гэтая падтрымка, але ўсё ж таки як ёсць. Вось, а ўжо упэўненасць за стырном, каб ездзіць вольна, насамрэч у мяне атрымалася, ведаеш, калі атрымаць, я колькі гадоў 2, магчыма 3 гады нават, я не садзіўся за стырно больш. А потым я просто наняўся працаваць гандляром першы раз у жыцці, і мне там давалі машыну службовую. Вось на гэтай службовай машыне я ўжо адрываўся як мог. І толькі там мне з'явілася упэўненасць на дарозе. То я вось магу гэта рабіць, гэтак так, крацей. Па сутнасці стаў кіроўцам, а не проста навучэнцам. Валера Маланка тут так его зігае, што... Jedź prosto. Трошки у вачах нават міргаціць. Після яе. Trzymaj się prawej strony. Для мяне быў стрэс з першых гадзін 5. Зараз я даволі упэўнена адчуваю сябе. Хутка знікла. Хочацца, тому што ўсё да прошласці сядзіцца. Магчыма, кожны чалавек, канешне, патрабуе сваіх умоў. Безумоўна. Як ёсць. Ну, гэта я так. Дзялюся сваім досведам. Бескаштоўна. Я планую каршерах назад ношу. Калі скончыш, можа быць. Ну так, гэта добрая ідэя, дакладна. Каб больш практыкі было і больш упэўненасці. Але, конечно, я успамінаю трафік у Гданьску, ён такі ненадзейны, я бы так мовіў, ўсё ж такі. Калі казаць аб іншых гарадах, ну, мабыць, нават у Варшаве трошкі ён спакайнейшы, ніж у Гданьску. Так, а тым часам у нас 70 кілометраў засталося, вельмі добра.
І час акурат таки підступає вже до канчатку. Jedź prosto. Тримаємо. Тут лететь не треба. Подожду, нас куди-небудь винесе. Jedź prosto. — 50 километров засталось. Зачем не что? Месца к месту, там есть вельмі дзіўныя дарогі, але звычайна ўсё добра. Больш складана было перавучыцца ў некаторых момантах, да якіх прызвычаюся Беларусю. Слухай, дзякую Богу, што мне не прыйшлося пераздаваць тут на правы, потому што я разумею, што нейкія ўсё ж такі адрозненні ёсць, але калі, ну, я маю, напрыклад, ужо 20 гадоў досведу ў кіраванні аўто, то ведаеш, так выязджаеш на гэту дарогу, тебе толькі трэба адаптавацца, мне трэба было адаптавацца да трафіку. То бок, як кіроўцы сябе вядуць, што робяць, што не робяць. Zjedź z Даволі drogi. доўга заняло прызвычаецца да гэтай звычкі палякаў, не ведаю, як у вас у Гданьску, але ў Беластоку яны гэтыя паваротнікі не паказваюць увогуле. Усь ніколі. Куды б яны не ехалі, бляха. Асабліва гэта бянтэжыць, калі ты едзеш па кальцу, па кальцы, так, і ён Jedź можа prosto, займаць a następnie skręć w lewo. унутраны гэты пас і ехаць направо. Ну, то бок злева пераскоквае направо. Гэта пиздец, конечно. Гэта такі трэшак. Skręć w lewo. Ну, а калі ўжо прызвычаюся, тут ужо бачыш, уже разумееш, што табе трэба за ім пазіраць там да дакладнага моманту, каб зразумець, ён паедзе направо, ці ён паедзе далей па гэтым, па кальцы. Вось, но ўсё ж такі за больш чым 2 гады прызвычаюся, все нармалёва. А што яшчэ кінулася ў вочы, калі пераехаў, гэта тое, што светлафоры працуюць трохі па-іншаму. То бок у нас, калі запальваецца жоўты, то, ну, табе дакладна ўжо трэба гатавацца да хамавання, так, каб спыніцца. А тут не, ніхера, тут яно трошкі па-іншаму працуе. Я памятаю, як я першы тыдзень быў, то гэта уяўляю, якое было выпрабаванне за тымі, хто ехаў за мною, тому што запальваўся жоўты. Я на ўсю моц уже хамаваў так, каб спыніцца на гэтым светлафоре. Ну і крацей, ззаду таксама людзі ляцелі, лічачы, што я, можа, праеду, праскочу ці гэтак далей. Ну, што ёсць, то ёсць. Як было, то так і было. З гэтым уже нічога не зробіш. Ну ось, але потім прызвычаюся. Нармалёва. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Что тут у нас? 38 километров засталося, так? Przygotuj się do skrętu w Жолтым lewo. я ўдзячны, што не шмат досведу было ў Беларусі. Бо гэта насамрэч ёсць такое, да. Skręć w lewo. А калі яшчэ дадаеш веды аб тым, што на нейкіх скрыжаваннях тут вісяць камеры, якія фіксуюць пераезд на чырвоны, гэта увогуле трэш. Не тое, каб катаванне, яшчэ і прыляцець можа ў плечы за тое, што ты праехаў, і ў цябе за спіною загарэўся жоўты, і цябе камера сфоткае.
przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Так, а где тут? А, 8. Это тонюсенькая дорожка. Так, пярну. А гэта у нас будзе пярну ці ўсходняе, ці заходняе? Ну, тут некоторые так, что нібыта жоўтага і чырвонага колеру не съедаюць. Згодны. Ну так, я так само гэта назіраю, але дакладна на гэтых скрыжаваннях камера не вісіць. Вось, тут яшчэ трэба вывучаць мапу. Дзе вісіць, дзе не вісіць, каб гэта рабіць. Skręć w prawo. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Назад. Так. Сюди. Прийдеться трошки тут крутиться. О, зараз все добре. Пописалися. Tak. Jesteśmy na miejscu cali i zdrowi. Усё, добра, мы привезли и атрымалі другое. Зараз мы ўсё гэта адзначым адразу у сябе на стрымы. Так, дзе мы тут? Каталграф ёсць, гэты ёсць. Другі. Так, і агульны падлік трэба. Павялічыць до 32, добра. Так, такім чынам трэба што мне яшчэ зрабіць? Мне трэба паглядзець, ці гэта ўсход ці захад ад Пярну, таму што тут будзе 2. Пярну, гэта ўсход. Вось, мне трэба будзе наступны раз весці сюды. На гэту ферму. Што дарогу яна ставіць зачат з павагай, глядзяць па сторонах на кожным павароце. Так, але не столькі з павагай, гэта як і да гэтых пешаходаў тое самае, бо тут я магу памыляцца, але мінімальны штраф за тое, што ты не прапусціш пешахода і церварыста, ён будзе складацца каля 600 злотых, мінімальна. А звычайна, наколькі я ведаю, зноў гэта ўсё са словаў сваёй жонкі, яна там некаторыя групы чытала гэтых беларусаў, якія ашываюцца тут у асноўным перавозчыкі. Дык яны кажуць, што на беларускіх номерах даюць па 3000 штрафу, абсалютна нармалёва. Вось за першае парушэнне такога кшталту, што ты кагосьці не прапусціў. Таму яны і глядзяць па баках. Можа, гэта яшчэ звязана з тым, што за гэта даюць пункты. Вось, вельмі магчыма, што за гэта даюць пункты, і таму яны такія акуратныя. Так, добра. Калі што, мы ўсё скончылі на сённяшні дзень. Мы зрабілі 2 дастаўкі, нават выканалі одно дасягненне, што вельмі радуе. Так, у нас ужо 32 з 87, а у нас толькі одно DLC. Вось, наперадзе яшчэ да халеры працы, да халеры часу патрэбнае для выканання ўсіх дасягненняў. Добра, лунары. Ёсць што яшчэ дадаць, ці можна ўжо развітвацца? Бо ўжо трэба ісці па сваіх справах. Дзякуй табе таксама, дзякуй вялікі, што падтрымліваеш
сваімі размовамі, гэта вельмі прыемна. Ды ўвогуле, Ян. Я сына хацеў Янам назваць. Халера. Ты вельмі цікавая персона, ведаеш? Вельмі цікавая. Мне жонка не дала Янам назваць майго малодшага. Добра, дзякуй табе вялікі, што ты заходзіш і размаўляеш за мною. Вось. А ўсім астатнім жадаю вельмі добрага дня. Цябе таксама, Ян. А вось, каб ён склаўся, каб панядзелкам не быў цяжкім днём. Гэта вельмі важна, каб ён склаўся вельмі добра і прынес вам толькі пазітыўныя эмоцыі. Подписывайтесь, ставьте падабайкі, падтрымлівайце вольных беларусаў і, канешне же, Украіну. Усім добрага дня, да пабачэння.